Бібліятэка, музей, архіў, царква, пляцоўка для сустрэч і месца сілы беларусаў. Усё гэта знаходзіцца на адной з, на першы погляд, звычайных вуліц на поўдні Лондона. Вось это вы знаходзіце на цэнтральнай плошчы нашай беларускай вёскі тут така ў Лондоне, вось нашай калоніі Новая Беларусь. Вось перад вами гэта наша ратуша, справа гэта царква, а злева бібліятэка Францішка Скарыны. Бібліятэка імя Францішка Скарыны была заснаваная ў 1971 годзе. Наш праваднік Павел Шаўцоў, родам з Гомеля, пачаў працаваць тут яшчэ ў 90-х, калі пераехаў у Лондан на вучобу. Аднак стварэнне гэтага унікальнага для беларусаў месца пачалося значна раней. Трэба паглядзець у канец Другой сусветнай вайны. Сюды ў Брытанію прыехала некалькі тысяч беларусаў. В асноўным яны былі заходняй Беларусі, якія былі ў польскім войску ў арміі Андерса. Вось, пасля вайны ім тут дазволілі застацца, бо была дамова паміж Сталінам і Чэрчылем, што даваенныя польскія грамадзяне маглі застацца ў Брытаніі, вось, а савецкім грамадзянам трэба было вяртацца. Таму большасць беларусаў пасля вайны это былі вось маладыя хлопцы заходняй Беларусі, якія былі ў польскім войску і пасля апынуліся ў Брытаніі. Вось, гэтыя людзі, яны былі досыць ахвярныя, і хоць шмат хто з іх спадзяваўся, што там Сталіна хутка не стане, яны вярнуцца на радзіму, вось, шмат пасля усвядоміла, што вярнуцца можа быць не хутка і не проста, вось, і таму яны захацелі будаваць сваё беларускае жыццё на гэтай выспе. На пару год пасля Другой сусветнай тут з'явілася 3 беларускіх дома ў Брадфордзе, ў Манчестэры і ў Лондоне. Вось, а гэтае месца, скажем так, 4-е беларускае месца. Сюды пасля вайны прыехаў малады святар Сіповіч. Вось гэта партрэт яго як ужо біскупа. Ён быў з заходняй Беларусі таксама, і ў 37-м годзе так, ён паехаў у Ватыкан вучыцца на святара. Падчас вайны ён быў у Ватыкане, і сюды ўжо прыехаў пасля вайны, яго паслала каталіцкая царква працаваць з беларускімі католікамі, грэк-католікамі. Ось, ён прыехаў сюды у дом праз дарогу, ось, і тут заснаваў беларускую уніяцкую царкву фактычна. Была невялічкая каплічка, а ўжо 10 год таму з гэтай каплічкай паўстала новая драўляная царква. Гэта ўжо нашае пакаленне зрабіла, отец Сергей, які тут новы святар. А таксама ён быў бібліяфілам. Ён пачаў збіраць кніжкі адразу пасля вайны, зноў-такі ў той хаце, і да яго далучыліся іншыя святары, гэта отец Гарошка, таксама отец Нацан. Вось, отец Нацан гэта вось адзін з заснавальнікам, з якім мы перасякліся, вось, пакалення 90-х, калі сюды прыехалі, бо ён ад нас адышоў толькі ў 2015 годзе. Вось, і з ім нам удалося дзесяцігоддзямі як бы перасячыся і так бы пераняць гэта унікальнае месца. Вось, гэтыя 3 святара пачалі збіраць кнігі ў той хаце і сабралі да 1969 года, яны сабралі столькі, што правалілася столя. Ось, і тады яны вырашылі, там 10 тысяч кнігаў ўжо было. І таму яны вырашылі, што трэба купляць новы будынак пад бібліятэку. Вось, сабралі грошы з усёй дыяспары, вось, там дапамагалі беларусы Амерыкі, беларусы Аўстраліі. Вось, за гэтыя грошы выкупілі гэтую хату. Вось, гэтая шыльдачка кажа, што 15 траўня 1971 года бібліятэка была ўрачыста адкрытая прафесарам Робертам Оці і арцыбіскупам Дамінікам Энрыке, які быў ватыканскі амбасадар, апастольскі дэлегат Брытаніі. Вось. А прафесар Оці, ён быў славістам, ён займаўся спачатку чэхамі, а пасля крыху беларусамі. Вось. Тут ён адзін з людзей, які дапамог стварыць цэнтр англамоўнай беларусістыкі таксама. Бібліятэка налічвае больш за 40 тысяч кніг, перыядычных выданняў, таксама архіўных дакументаў і карэспандэнцыі беларускіх дзеячаў. Гэта сапраўдны рай для даследчыкаў беларусістыкі з усяго свету. Вось, гэта адзін з нашых галоўных пакояў, дзе захоўваюцца калекцыі, і цяпер мы актыўна робім каталагізацыю калекцый, бо адной з праблем гэтай бібліятэкі было тое, што ў нас не было поўнага каталога калекцыі, таму было няпроста знайсці вось кнігі, калі прыязджаюць даследчыкі. Большасць экземпляраў была падараваная або набытая на грошы беларускай дыяспары. Бібліятэка з'яўляецца брытанскай дабрачыннай установай. Яна фінансуецца з прыватных ахвяраванняў і грантаў розных інстытутаў. Шмат што атрымаецца на добраахвотнай працы валанцёраў. Цяпер я хацеў бы паказаць пару нашых, вось, это не ўсе, а некаторыя з нашых цікавостак, якія вось сабрала дыяспара за столькі гадоў.
Вось першая гэта як бы бібліятэка названая Францішка з Карыны. Вось гэтыя старонкі з Бібліі былі надрукаваны самім Францішкам з Карыны. Са старого запавета кніга Первое царство. Бо з Карыны, вядома, Біблія сама была па-царкоўна-славянскую, а ўжо Францішк з Карыны на старабеларускі каментарый рабіў. Старадрукі з Бібліі з Карыны былі набытыя ў Монте-Карло ў 1975 годзе на сродкі дыяспары. На старабеларускай у нас ёсць статут Вялікае княства Літоўскага на старабеларускай мове. Вось гэты статут быў надрукаваны у 1594 годзе. Вось як бачыце артыкул. 16 стагоддзя называецца залатым векам Беларусі. Вось гэта ілюструе гэты статут, які напісаны на старабеларускай мове. Вось. А ўжо 17 стагоддзя мы бачым вось як ілюстрацыя, што ўжо статут ідзе па-польску. Вось. А тут уже цікава, гэта 19 стагоддзя, той самы статут уже перакладзены на расейскую мову. Вось, гэта ўжо статут, прычым з польскай для яго імператарскае велічества, быў перакладзены ў 1811 годзе, уже статут стаў па-расейску. То есть это показывае як бы рэальная беларуская гісторыя, вось паланізацыя, пасля вось русіфікацыя, яна як бы ілюструецца гэтымі кнігамі. Я гэта нават калісьці ў юрыдычнай школе вывучаў гэтыя статуты, так што мне яшчэ як бы прафесійны інтарэс ёсць, але, канешне, гэта дакранаешся да гісторыі, яго проста бачыш, так, як вось вылазіць, гэта жывая гісторыя. Калі ты іх ведаеш абстрактна, гэта адна справа, калі ты дакранаешся да жывой гісторыі, гэта іншая. Вось гэта таксама цікавая, паказана, наколькі мультыкультурная была Беларусь тады. Гэта татарскі тэфсір, які напісаны арабіцай па-беларуску. Гэта Каран, які напісаны на арабскай мове, а вось гэтыя паралельныя радкі напісаны па-беларуску, але арабіцай. Вось да нас прыходзілі людзі, якія ведаюць арабскую вязь, яны чыталі, но не маглі зразумець, а мы як бы разумелі. Было не проста зразумець, это вядома, бо гэта кніга з 1725 года. Это вось беларускія татары, яны пісалі па-беларуску арабіцай. Вось у нас ёсць копія першага беларускага слоўніка Насовіча, напрыклад, это 1870 год. Гэта ўжо даследчыкі расійскай імперыі, называецца беларускае нарэчча, бо, вядома, в расійскай імперыі беларусы і украінцы не лічыліся асобнымі нацыямі, як бы часткай вось гэтага трыедзінага ці чаго там. Гэта і таксама мова, вось украінская, беларуская, гэта былі як бы нарэчча рускага языка. Вось. І таму Насовіч прыехаў даследаваць это нарэчча, а ўехаў з 30 000 словаў. Вось, што такое нарэчча, што спатрэбілася 30-тысячны слоўнік пад яго. Вось, і ў Санкт-Петербурзе быў ён выдадзены ў 1870 годзе, вось лічыцца ўжо першым слоўнікам сучаснай беларускай мовы. У бібліятэцы таксама захоўваюцца допісы вядомых беларускіх класікаў, такіх як Янка Купала і Якуб Колас. Напрыклад, курган Янкі Купалы напісаны ягонай рукой з папраўкамі. Гэтае месца агулам наведваюць некалькі тысяч чалавек. Некалькі соцень беларусаў складаюць ядро супольнасці і бываюць тут часта, бо Скарынаўка – гэта не толькі бібліятэка. Гэта бібліятэка не толькі сховішча кнігаў, гэта вялікая платформа для ўсіх вось гэтых ініцыятываў беларускіх. Тут пачынаючы ад клуба, вось тут мы святкуем, напрыклад, сёння будзе у нас пеўны гурток, так, мы святкуем беларускія фальклорныя святы, існуюць таксама чытацкі клуб, існуюць іншыя гурткі, ініцыятывы. То есть гэта як бы таксама платформа для розных ініцыятываў. Для нас прыходзіць вось маладая эміграцыя. Я не з самага пачатку, калі прыехаў у Англію, заангажаваўся ў жыццё дыяспары, бо мяне было адчуванне, не было адчування, што я з'ехаў з Беларусі, як бы я планаваў часова прыехаць. І з нейкім часам прыйшло разуменне, што, напэўна, я тут надоўга, і з'явілася такая ўнутраная патрэба шукаць беларусы тут у замежжы. І я вельмі рады, што такое месца ёсць. Калі я сюда прыехала, я не ведала ўвогуле, што тут ёсць людзі, якія займаюцца традыцыйнай культурай, беларускія песні спяваюць. То бок, вось, для мяне гэта была навіна, і калі я даведалася, што тут ёсць такая знакамітая Скарынаўка, месца сілы ўсіх беларусаў, улілася в кампанію, так скажам.
Эвеліна пераехала ў Лондан не так даўно. У Беларусі яна працавала з народнай песняй і ездзіла ў экспедыцыі па беларускіх вёсках. Цяпер гурт пад яе кіраўніцтвам рыхтуецца да выступу на купаллі, якую тут святкуюць штогод. Ольга на купале не была, то ведьма была, до Киева летала на Ивана. Эльмира на купале не была, то ведьма была, до Киева летала на Ивана. У першую чаргу мы спяваем для сябе, канешне. Таму што нам важна утрымаць гэтую беларускасць у сабе і утрымаць гэтае беларускае наша асяроддзе. У бібліятэку прыходзяць беларусы на святы, і для іх таксама спяваем, і яны з задавальненнем далучаюцца, і калі мы там гаворым, вы тут вось разам з намі спявайце, нехта ведае песні, нам падпявае. Гэта вельмі здорава, калі ведаеце, нічога так не яднае, як родная песня на сумесным свяце. Таму гэта для нас, напэўна, у першую чаргу момант яднання, еднасці такой нашай беларускай. Яшчэ адно важнае месца для беларусаў Лондона – царква Кірылы Тураўскага. Ось, а цяпер мы ідзем у нашу царкву. Ось тут яна выкарыстоўваецца як царква, таксама як канцэртная зала. Тут адбываюцца розныя канцэрты, мерапрыемствы, тут ставіцца батлейка наша. Ось тут крыху інфармацыі на англійскай мове пра саму царкву. Яна была створана брытанскім архітэктарам, які паехаў у Беларусі, паглядзеў там вёскі ў Вацэвічскім раёне Брэшчыны. То есть, в прынцыпе, гэта як бы па матывах беларускай царквы. Адзінае, што тут шмат шкла зрабіў, бо, я думаю, в традыцыйных беларускіх церквах было нашмат менш шкла. А так вось па памерах, па структуры, вось гэта такія традыцыйныя менавіта Вось тут отец Сергей збірае іконы розныя, некаторыя прыехалі з Чикаго. Вось тыя калісьці ў Чикаго існавала таксама беларуская царква уніяцкая, але пасля як бы не стала, бо людзей не стала, і цяпер там румынская царква, і вось іконы отец Сергей прывез з Чикаго сюды, вось гэтыя вялікія. Так што тут таксама захоўваем беларускую спадчыну, уже царкоўную. Вось царква была зроблена з такіх вялікіх блокаў драўляных, як такое вялікае лего. Яго зрабілі гэтыя блокі, пасля сюды прывезлі, скампанавалі. Так. Вось яна была пабудавана вось 10 год таму, амаль што гэта ў 15-16 годзе. Так. Службы тут ёсць кожны тыдзень, вядома, больш людзей прыходзіць на вялікія святы, як і паўсюль, бо тут шмат беларусаў далёка жыве, бо Лондон вялікі горад, тут часам 1,5 гадзіны даехаць кудысьці, вось таму, каб прыязджаць рэгулярна. Акрамя беларусаў тут таксама ёсць славацкая, гэтая суполка прыходзіць, бо это на ўсходзе Славакіі таксама грэка-католікі, яны не маюць сваёй царквы, таму тут таксама наш святары для славакаў робяць службы, таксама пара украінцаў. Вось украінцаў ёсць свая катедра грэка-каталіцкая ў цэнтры, але яны сюды некаторыя прыходзяць. Вось. Ну і акрамя царкоўных службаў, тут таксама яна выкарыстоўваецца як канцэртная зала. Царква цікавая не толькі беларусам, бо гэта першая драўляная царква ў Лондоне, пабудаваная пасля вялікага пажару. Ну а так людзі проста спыняюцца, нават хто праязджае побач на роварах, там спыняюцца, робяць селфі. Гэта царква занесеная ў турыстычныя гіды Лондона. Тут прыходзяць экскурсіі брытанцаў да нас, так, яны глядзяць царкву, таксама заходзяць в бібліятэку. Вось это шмат брытанскіх пенсіянераў, бо тут хто на пенсіі, яны маюць такое цікавае жыццё, яны ходзяць па Лондану, іх такія гіды водзяць вось на такія цікавосткі. І вось гэта ўключана ў праграму цікавостак вось гэтых гідаў. То есть проста рэгулярна такія брытанскія пенсіянеры заходзяць і пытаюцца, якія там зусім часам нават не ведаюць, што такая краіна ёсць Беларусі, вось, але ўжо выходзяць з ведамі і кажуць, вы так рассказали, мы теперь не только про Беларусь, а нават про Украину лепш разумеем, что вы там нам историю про БКЛ рассказали и все остальное. Так что их поляпшае веда абсолютно. А ці магчыма ў будучыні перавесці культурныя скарбы з Лондона ў Беларусь? Першае, гэта нават калі, скажем так, заўтра на Беларусь прыйдзе 1000гадовая дэмакратыя, так, тут гэтае месца патрэбна захаваць, па-першае, як такі вось, што існуе Гёта-інстытут у немцаў ці British Council брытанцаў, это як вось культурная амбасада Беларусі на захадзе. То есть роўна тут варта захаваць акно ў Беларусь у Лондоне,
Па-другое, тут у нас існуе вельмі шмат дыяспарных матэрыялаў, якія звязаны з гэтым месцам. То есть гэта месца само па сабе ўжо музей, само па сабе гісторыя. Вось, і гэта павінна тут таксама знаходзіцца. Ось. А ўжо трэця, в прынцыпе, можа вярнуцца на Беларусь. Гэта вось тое, што не звязанае з дыяспарай, з гісторыяй дыяспары тут, і тое, што, скажем так, не патрэбна для паказа вось вонкавага Беларусі. Нават калі вось нас даследчыкі, цяпер нашы скарбы разглядаюць тыя ж мапы, іх па-першае, цікавіць самае гэта, а па-другое, цікавіць гісторыя. Яны кажуць, дарэчы, вось як гэта калекцыя стварылася, это ўжо столькі ж цікава, сколькі сама калекцыя. Як вось людзі гэта збіралі, хто збіраў, бо гэта ж дзечы дыяспары. Таму тут уже само гэтае месца ўжо стала гісторыяй. Гісторыя, якая працягваецца, дзякуючы высілкам людзей, якім неабыякава захаванне беларускай спадчыны.